Трагічныя дні вялікай айчыны вайны вачыма дзяцей. У мемарыяльным комплексе «Брэсцкая крэпасць герой» стартавала штогадовая творчая акцыя «Малююць дзеці». Сёлета яна праводзіцца ўжо ў 8 раз і аб'ядноўвае юных мастакоў з Беларусі, Расіі і Казахстана. Што малююць дзеці? Пацікавілася Людміла Салдзіна. У мемарыяльны комплекс «Брэсцкая крэпасць герой» з'ехаліся каля 70 юных мастакоў амаль з усёй Брэшчыны, каб з дапамогай пэндзлі і фарбаў выразіць свае адносіны да тэмы вайны. Сёлета конкурс дзіцячых малюнкаў праходзіць па двух намінацыях. Першая «Крэпасць герой» прысвечана 50-годзю прысваення Брэсцкай крэпасці гэтага ганаровага звання. Другая намінацыя «Брэст-Берлін» прысвячаецца 70-годзю вялікай перамогі. Мы хацім прасвяціць то, што людзі бароліся не зря за нашу свободу, за то, что Беларусь освобождена от немецких захватчиков, и очень много крови пролилось в Брэсцкой крепости. Акрамя юных мастакоў Брэшчыны, у акцыі «Малююць дзеці» завочна прымуць удзел і хлопчыкі, і дзяўчынкі з усёй Беларусі, а таксама з Расіі і Казахстана. Дарэчы, казахскія юныя мастакі ўжо пачалі дасылаць свае творчыя работы. Наши дипломатические представительства в городе Бресте, они тоже активно, вот и россияне, и Казахстан очень активно принимают участие. 25 сентября мы планируем открыть выставку лучших работ ребят, всех, кто пришлет, кто участвует сегодня в акции. Мы подведем итоги уже там, на выставке, и определим лучших. Людмила Салдзіна, Александр Сівіцкі, обласныя навіны, Брэст.